Яшчэ ўвесну Наталья Качанова патрабавала больш жорстка рэагаваць на контент у сацыяльных сетках і называць адказных за яго распаўсюд. Цяпер следчы камітэт фактычна пацвердзіў, пад асаблівай увагай сілавікоў апынуцца карыстальнікі папулярных сацыяльных платформаў. Пры гэтым асобнага закону, які б рэгуляваў контент на гэтых рэсурсах, няма. Як і няма дакладных крытэраў, дзе заканчваецца крытыка і пачынаецца дэзінфармацыя або шкода дзяржаве. Пасля хвалі рэпрэсіяў многія беларусы ўжо адмовіліся ад палітычных дыскусіяў у адкрытым доступе. Інтэрнэт застаецца адным з апошніх месцаў, дзе людзі працягваюць абмяркоўваць праблемы ад ЖКГ і медыцыны да працы чыноўнікаў. Вяртаемся ў студыю Белсат, жывы эфір і, нагадаю, абмяркоўваем апошнія ініцыятывы ўладаў па кантролю моніторынгу і пагрозаў, так, датычна карыстальнікам сацыяльных сетак у Беларусі. Паўлюк Быкоўскі, старэйшы медыаэксперт, медыааналітык Media IQ, такой ініцыятывы, якая і займаецца аналізам медыарынку, так і прафесію журналіста, зрэшты, у нашай краіне. Паўлюк Быкоўскі ў нашай студыі. Вітаем вас, пане Павлюк. Як доўга прадстаўляў. Вітаю, Лесві, вітаю, Наст. Вітаю глядачі. Так, Паўлюк, напэўна, пачнем ад пачатку. Вось за гэтыя 5 год рэпрэсій і некія гады былі нават і масавы дзяржаўны тэрор, фактычна. Як сёння выглядае самацэнзура, можам это так назваць ці не, беларусаў у сацыяльных сетках, пра што людзі яшчэ гатовыя казаць у сацыяльных сетках публічна, а пра што ўжо не? Я бы звярнуў увагу на тое, што фактычна зараз следчы камітэт заявіў, што ён будзе рабіць у дачыненні Трэдса і Тіктока тое, што яны так робяць у дачыненні ўсіх сацыяльных сетак і пляцовак. Але гэта заява з'явілася не на пустым месцы, бо у Трэдс, у прыватнасці, людзі пачалі рабіць тое, што ўжо баяцца рабіць у іншых сетках. Не таму, што эта сацыяльная сетка чымсьці лепшая за іншых, проста яна новая, і туды прыйшлі людзі, якія не пісалі такога кшталту каментары, і ў іх свеце не было рэпрэсій, можа быць. Яны прыйшлі, вот Трэдс — это сетка, якая з'яўляецца свайго кшталту твіттерам Інстаграма. То бок, у Інстаграме это, уявім сабе, як візуал, і там людзі больш паказвалі свае фотаздымкі, відэа, абмяркоўвалі, як у глянцавым часопісе, нейкія такія тэмы. Гэтае абмеркаванне было хутчэй візуальна контенту. І вось гэтыя людзі атрымалі інструмент, дзякуючы якому яны пачалі пісаць. І фармальна гэты інструмент таксама звязаны з Фейсбукам, але фейсбучная аўдыторыя ўжо была напужаная рэпрэсіямі, а інстаграмная, хутчэй за ўсё, не ў такой ступені. І яны проста не... Можа быць, нават у іх свеце няма гэтых шырокіх рэпрэсій. Не, я кажу пра людзей, которые прыйшлі в Трэдс і пішуць скаргі, пішуць заявы рознага кшталту. І там атрымліваецца такі эфект, што звычайна у нас кожныя 5 год з'яўлялася новае непужанае пакаленне, якое прыходзіла ў палітыку, у пратэсты. А вот тут это пакаленне прыйшло, не пакаленне, это сацыяльная група прыйшла проста з адной сацыяльнай сеткі, прылілась у іншую. І яно проста не ведае, што ім можа пагражаць за тое, што яны робяць. У значнай ступені не ведае. А калі казаць, в прынцыпе, это вот вы кажаце пра Трэдс, так? У нас жа ёсць яшчэ і Тікток. Всё ж пачалося ад гэтага Тіктоку, пра які Качанава некалькі месяцаў таму сказала, што трэба там навесці парадак. А цяпер вы кажаце пра Трэдс. То бок Трэдс это стаўся такім трыгерам для следчага камітэту. Следчы камітэт упамянуў і Трэдс, і Тікток. І тут важна звярнуць увагу, што Тікток сапраўды вельмі масавая пляцоўка, на якой беларусы актыўна вывешваюць свае відэа з рознымі заявамі. Не заўсёды яны пратэсныя, проста, можа быць, нам, седзячы ў Варшаве, больш цікава звярнуць увагу на нейкія пратэсныя заявы. Там пра рознае ёсць, але гэта шырокае кола, і яно з-за таго, што это вельмі масавая аўдыторыя, там ёсць і тое, што цікава з пункту гледжання выказвання незгоды з кіроўным рэжымам ці выяўленне нейкіх такіх боляў грамадства. А Трэдс — это адносна новая сацыяльная сетка, і гэта та сетка, в якую прыйшлі, можа быць, не такі вялікія ахопы, не вельмі масавыя, але там людзі бачаць адзін аднаго, і там яшчэ не працуе так алгарытм, як у
гэта працуе ў Фейсбуку, допустим, дзе людзі бачаць тое, што ім хоча паказаць робот, каб яны бачылі рэкламу і гэтак далей. У Threads яшчэ такое непужанае з пункту гледжання праца алгарытму, камерцыялізацыі аўдыторыі, і там людзі знаходзяць адзін аднаго. І там атрымалася так, што вот сёння для беларусаў гэта такое вакно магчымасцяў. Але это вакно магчымасцяў, якое ўладам вельмі замінае, яны хочуць звярнуць увагу, што там трэба баяцца так жа, як і паўсюль. Ну, тут паўстае такое пытанне. Лукашенко ў сакавіку кажа: я читаю TikTok, читаю, менавіта ён кажа, і звяртайцеся да мяне праз TikTok. Пасля паўстае праграма «В понедельник дойдет до Лукашенко», дзе разбіраюцца праблемы, з якімі прыходзяць так праграмы на дзяржаўным тэлебачанні. Спрабуюць пераказаць, што все гэтыя праблемы надуманыя. То бок яны кажуць, што вы можаце это рабіць, але то, што яны разбіраюць пра тое, што ўсё гэта была штучная драматызацыя, выдумка, хайп і гэтак далей. Все было не так, як падавалася. Так, але тым не менш, гэта такі момант умоўнай свабоды, который Лукашенко даў згоду. Тым не менш, Качанова кажа пра тое, што трэба адказнасць за тое, што людзі в соцсетках публікуюць. І бачым цяпер следчы камітэт, который канкрэтна кажа пра крымінальную адказнасць. Прычым кажа пра крымінальную адказнасць, што не трэба будзе некай заявы, што дастаткова будзе, калі, напрыклад, гэта з'явіцца ў медыях. Але гэта тая самая праграма, якая з'яўляецца на дзяржаўным тэлебачанні. То есть атрымліваецца так. Спачатку заахвочвалі в TikTok скардзіцца, а цяпер хочуць караць? Насамрэч, все даволі проста. Любая ўлада мусіць мець зваротную сувязь з насельніцтвам, бо насельніцтва легітымізуе саму гэтую ўладу. Аўтарытарная ўлада не можа дазволіць сабе сапраўдную зваротную сувязь, яна хоча яе імітацыю, яна хоча кантраляваць яе. І тут яна не можа прызнацца, што гэтыя звароты пісаць нельга, яны хочуць хутчэй, каб звароты пісалі чыноўнікам і каб ніхто нічога не бачыў. І нават калі ты пішаш чыноўніка, цябе яшчэ могуць пакараць за то, што это былі нейкія там скаргі не беспадстаўныя. А вось заткнуць гэта тым не менш яны не могуць. Таму яны спрабуюць пераканаць і самі сябе, і шырокую аўдыторыю, што то, што мы бачым у TikTok, гэта все нейкая размова ні пра што, што там людзі хайпуюць і гэтак далей. Але пры гэтым рэальныя праблемы, якія ёсць у грамадстве, это шырокае кола. Мы бачым у TikTok найперш праблемы не палітычныя, а пабытовыя. То аўталаўка не можа даехаць, то там дах не могуць адрамантаваць, то там бясконцыя чэргі для атрымання нейкага сервісу, паслугі і гэтак далей. І калі на гэта звяртаюць увагу, то тут адразу ўзнікае пытанне. Дзяржава абяцае, што яна это робіць. Мясцовыя ўлады абяцаюць, што яны это робяць. І калі яны бачаць этот сігнал, значыць, яны не дапрацавалі. Это трэба выпраўляць. І калі ў нейкія перыяды гэта можна было падаваць як плюс, мы прыслухаліся і выканалі гэта, то калі застаюцца толькі такія сігналы, то гэта робіцца небяспечным для канкрэтнага слою чыноўнікаў. Не Лукашенко гэта страшна, это страшна той самай Качанавай і іншым, бо яны бачаць, што дом стаіць на нечым нейтрывалым, дом гэтага рэжыму. Ім трэба даказаць людзям, што все добра і стабільна. Все добра і стабільна, але пры гэтым людзі і самі пішуць скаргі і бачаць іншыя скаргі. Таму нельга, каб гэта было публічна. Не толькі пішуць скаргі публічна, калі мы кажам менавіта пра сацыяльныя сеткі, то людзі адкрыта кажуць пра тое, што звароты не даюць вынікаў, і толькі публічнае паведамленне пра сацыяльную сетку ёсць пасля гэтага рэакцыя. Варта тут прызнаць, што раней у выглядзе незалежных журналістаў рэдакцыі быў буфер, такі своеасаблівы паміж грамадствам і уладамі, раней гэта да 20-го года. Гэта нармальная роля журналістаў, калі яны якраз і агрэгуюць рэальныя болі, праблемы. Выносілі гэтыя праблемы на нейкі публічны ўзровень, у тым ліку, дзякуючы там і кантактам, і камунікацыі з тымі ж самымі уладамі, і гэта неяк разрульвалася. Цяпер вось этого буфера няма. Фактычна грамадства заходзіцца з уладай раз на раз. А вось калі б не было задушана унутры Беларусі незалежная журналістыка, бо яна захавалася зараз пераважна за кошт выезда за мяжу, то не ўзнікла бы праблемы задушэння скаргаў у сацыяльных сетках.
тады бы просто не з гэтым бы змагаліся, бо журналісты ведаюць, што дазволена, што не дазволена, межы дазволена. Вот мне даводзілася працаваць шмат з кім з рэдактароў, у тым ліку рэгіянальных выданняў. Яны вот адзін з іх сказаў: мне прасцей пісаць крытыку пра Лукашенко, чым пра начальніка, который в 100 метрах ад мяне знаходзіцца кабінет. І гэта рэальнае жыццё, можна было рознае рабіць. І у свеце, дзе існавала больш-менш вольная журналістыка ў Беларусі да 2020 года, там былі пэўныя абмежаванні, але ўсё ж такі тэрыторыя свабоды была большая. Там не ўзнікала неабходнасці душыць выказванне крытычнае ў сацыяльных сетках. Зараз дашло до гэтага. Так, і... Але это не будзе эфектыўным, бо немагчыма заткнуць... Усіх усё. Вось для мяне это пытанне, бо я думаю, што афіцэры бы там з умоўнага нейкай там сілавой структуры бы не пагадзіліся некалькі гучных выпадкаў, напрыклад, пакарання. Так, я тут з вами не пагажуся, бо я бачыў некаторую аналітыку, которую пішуць людзі, якія змагаюцца з тым, што налічаць дэструктыўным уздзеяннем. В этой аналітыцы ёсць тое, што можна ізаляваць і паўплываць на журналістаў, на рэдакцыі. Ну, як калісьці казаў Александр Класкоўскі, свабода журналістаў у Беларусі знаходзіцца на адлегласці, пакуль не даехаў ОМОН. І ў гэтым нешта ёсць. Але разам з тым журналістаў, колькі? Некалькі соцен, можа быць тысяч. Можа быць тысяча. В баже было каля тысячи. Так. А мільёны беларусаў, што з імі можна зрабіць? І вот іх стараюцца пераканаць у тым, што з аднаго боку у вас ёсць магчымасць звяртацца, і Лукашенко ў панядзелак вас пачуе, а з другого боку все вашы скаргі трэба падумаць і вырашыць, пра што я магу скардзіцца, пра што не. Тут еще вот пытанне трактоўкі, так? За што гатовыя караць? Яны сапраўды кажуць дэзінфармацыю, заведама непраўдзівыя звесткі, але якім чынам можна сапраўды вот тут палічыць, што гэта інфармацыя праўдзівая, а тут непраўдзівая, бо ёсць жа ж таксама чалавечы чыннік. Нават калі гэта канфлікт альбо нейкая побытавая праблема, дзе з аднаго боку стаіць чыноўнік, а з іншага боку жыхар уласнага прыватнага, напрыклад, дома. І кожны будзе бачыць праблему па-свойму. Магчыма, скажем так, праўда дзесьці паміж і адным бокам, і другім. Такі ж таксама можа быць варыянт. Вы слушна кажаце, тут можна звярнуцца да такога ўжо класічна, а суддзі хто? Тут суддзямі будуць чыноўнікі, на которых скардзяцца. Яны не будуць судзіць, яны будуць мець магчымасць прыняць рашэнне, што гэта было нейкае дэструктыўнае ўздзеянне, якое трэба пакараць. І ўсё, узровень простага чалавека, які скардзіцца, і ўзровень той самай Качанавай, гэта абсолютна непараўнальна ў сістэме, дзе прымаюць рашэнне пакараць ці не пакараць кагосьці. А тут яшчэ такое пытанне. Калі мы кажам пра небяспеку агулам в сацыяльных сетках, калі ты выказваеш сваё меркаванне, то мы ведаем і захады бяспекі. Як могуць змяніцца сацыяльныя сеткі, менавіта вот гэтыя скаргі? Бо, напрыклад, мы маем вот скаргі, калі чалавек адкрыта з тварам расказвае, маем, калі паведамляе гэта ананімна, прынамсі голас толькі чуем, так? Як могуць змяніцца гэтыя паведамленні в сацыяльных сетках, сыходзячы з пераследу альбо анансаванага, скажем так, пераследу следчага камітэта? Я бы тут атаслаў да, напэўна, Вітгенштэйна, австрійска-брытанскага філосафа, які паспрабаваў падзяліць гэтыя рэчы, што ёсць прадпісанне. Вот то, что мы звычайно называем законом, это худшее предписание, то, что мы мусим робить по таких-то правилах. И это далеко не все, что в нашем житті есть. И есть то, что мы нормой лічым. И вот эта вот норма, яна звычайно не писаная, а то, як мы лічым, что мы можем поступить. И вот гэта у ситуации репрессивного авторитарного режима меняется вельми хутка. Что написано в Конституции, ці там в законах, кто як не журналисты, добра ведаюць, что там написано. И при тым, что и у іх есть правы, право бараніць сваю крыніцу, свабоду інфармацыі і так далей. На практыцы мы ведаем, што гэта не працуе. І вот межы таго, як оно реально складваецца на практыцы, мы не можам
вот так вот предсказывать. Это отчувается скурой человека. И человек думает, вот в этой ситуации я могу поступить так, а в этой ситуации могу поступить так. И вот тому люди, які пришли в ТРЭЦ, яны не ведают, что им погрожает то, что они робят. Ну вось давно я уже хочу задать это питание. Так за что тады сёння реально могуць прыйсці сілавікі, націснуць сілавікі на некага там юзера, так штосьці там запосціў. Дзе праходзіць вось гэтая мяжа паміж гэтай канструктыўнай крытыкай, эмоцыямі, так, жартам магчымым і то тым, што ўлады палічаць злачынствам. Так, Тое, што вы менавіта сказалі, што мэта чыноўнік, якая, тое, што так. чыноўнік, так, палічыць злачынствам. Але дзе эта мяжа сёння цяпер можа праходзіць? Яна вельмі рухомая, таму мы дакладна не скажам. Тое, што учора можна было паскардзіцца і сказаць, што нельга пілаваць так дрэвы ў горадзе, каб яны ператвараліся в абрубкі, заўтра акажацца, што гэта забаронена. То вот можна скардзіцца на тое, што нельга забіваць на вуліцы сабак, а заўтра акажацца, што гэта ёсць дэструктыўныя заходнія ўздзеянні. Яно мяняецца, і таму людзі адчуваюць ці не адчуваюць межы магчымага па-сапраўднаму і у нейкай ступені сутыкаючыся з гэтай рэпрэсіўнай машынай. І яна таксама не ведае, што заўтра яна забароніць. Так, ну вось так, маем уже завяршаць размову, а мне вот яшчэ важнае пытанне ёсць, да чаго, на вашу думку, які план уладаў, да чаго яны ідуць, што яны такім чынам выбудоўваюць. Пакуль што з вашых словаў я разумею, што фактычна, сутнасна ад вось гэтых пагрозаў СК нічога не змяняецца, але СК трэба будзе нешта рабіць і паказваць сваю працу, то бок справы нейкія будуць. Нормативно не меняется, предписания не поменялись. Поменялось то, что яны хочуць звярнуць увагу, что гэта страшно. Вот это вот тут працаваць. Застрашыць. Застрашыць. І гэта практычнае дзеянне. Бо фактычна не такі вялікі адсотак людзей сядзіць у ТРЭЦ, у TikTok значна болей, але іх завязалі разам і хочуць звярнуць увагу, што там можа быць дэзінфармацыя, за якую вас пакараюць. То бок это такое сітуатыўнае рашэнне ўладаў, у іх няма разумення і бачання, дык што яны маюць рабіць вот з гэтай праблемай, пра якую мы на пачатку размовы гаварылі, што няма ні зваротнай сувязі, няма ні Яны буфера. хочуць кантраляваць інтэрнэт, і яны на тэхнічным узроўні шмат у гэта могуць зрабіць, але яны не могуць кантраляваць мазгі людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, не ў Беларусі, якія карыстаюцца гэтымі сервісамі. Людзі чагосьці будуць баяцца і, можа быць, будуць баяцца чагосьці марна, а чагосьці не будуць баяцца і не будуць падазраваць, што гэта небяспечна. І кожнае сітуатыўнае такое вот паразуменне будзе, што можна зрабіць, што не. І паколькі гаворка ідзе пераважна пра пабытовыя праблемы, то хутчэй за ўсё расстрэльваць за гэта не будуць. Хутчэй за ўсё будуць чытаць натацыі, там штосьці яшчэ рабіць, может быть, штрафаваць будуць. І то думаю, што, может быть, да штрафа асабліва і не дойдзе. Просто гаворка будзе ісці пра тое, што не рабіце гэтага, не прыцягвайце ўвагу. Ну, ціхенька лепей.